Гэта была адзіная гісторыя на адзінай старонцы начной газеты. Я хацеў бы ведаць больш. Хацеў бы ведаць, хто гэта напісаў, хто гэта выдаў, хто гэта падкінуў на дыванок. Я адчуў той кавалачак ап'яняльнай небяспечнай прагі, якая цягнула мяне працаваць. Бо ўсё, што мне трэба было зрабіць, каб даведацца больш, гэта чакаць наступнага выдання, якое з'явіцца на прывітальным дыванку. І я вярнуся сюды, каб расказаць вам усё, што там напісана.